Нагадаю, сябры, што мы працягваем раніцу з кніжкай на канале Культура. З вами па-ранейшаму я, ваш сябра-кніжнік Олег Вінярскі. І зараз для нашых маленькіх слухачоў прапануем паслухаць аб прыгодах Эміля з Лёнебергі, казачнага героя славутай пісьменніцы Астрид Ліндгрен. Гучыць радыёпастаноўка па творы шведскай пісьменніцы Астрид Ліндгрен «Прыгоды Эміля з Лёнебергі». Як добра, што ў нас у Лёнеберзе ёсць такі разумны і разважлівы чалавек, як Эміль Свенсон. Сапраўды, от пашанцавала нам з нашым Эмілем. Пашанцавала. А памятаеце, які ён быў у маленстве? Ну яшчэ б. З-за яго свавольства енчыла ўся Лёнеберга. Так. Да каб жа толькі адна Лёнеберга, ды ўвесь Смолан. Чакайце, гэта вы пра каго? Пра Эміля Свенсона? Ды не можа такога быць. Вы проста не ведаеце, шаноўны Эміля. А я добра памятаю, як ён злавіў свайго тату замест мышкі ў пастку, а потым перакуліў яму на галаву міску з цестам. Так, а помніце, як Эміль накарміў пеўня і парася п'янымі вішнямі? За гэта яго выклікалі на сход у таварыства непітушых. А не менш перапала ад Эміля яго малодшай сястрыцы. Аднойчы ён перафарбаваў яе ў сіні колер, і ўся Лёнеберга жахнулася, бо падумала, што пачалася эпідэмія тыфу. Эміль з Лёнебергі. О, хто не ведаў гэтага хлопчыка. Ясныя блакітныя вочы, круглы тварык, румяныя шчочкі і капа зблытаных пшанічных валасоў. Ну, чысты анёльчык. І тым не менш ва ўсёй Лёнеберзе, нават ва ўсім Смоландзе, ды што там ва ўсёй Швецыі, а хто ведае, можа, і ва ўсім свеце не было хлопчыка, які б гарэзіў і пракудзіў больш, чым Эміль. Жыў ён, як вы ўжо зразумелі, у вёсцы Лёнеберга, дакладней на хутары Катхуль, што побач з Лёнебергай, якая ў сваю чаргу навешала акрузе Смоланд. Таму вымаўленне ў Эміля, вядома, было смоландскае, а ў Смоландзе гавораць зусім не так, як у сталіцы. Напрыклад, Эмілю трэба сказаць: «Дайце мне кепку», але ён кажа: «Дзе мой кіпарык?» Гэта такая суконная кепачка з маленькім брылём, якую Эмілю прывёз з горада тата, і хлопчык ею вельмі цешыўся, нават калі засынаў, пытаўся: «Дзе мой кіпарык?» Маме, вядома, не падабалася, што яе сын спіць у суконнай кепцы, і яна хавала яе ад хлопчыка. «Дзе мой кіпарык?» Але ён ушчыняў такі лямант, што чуваць было на другім канцы Лёнебергі. «Дзе мой кіпарык?» Цяпер вам зразумела, якім упартым хлопчыкам быў Эміль. Ён дужа хацеў усімі камандаваць, і мамай, і татам, і нават усёй Лёнебергай. Але ж лёнебежцы гэтага зусім не хацелі. Няшчасныя Свенсоны з хутара Катхульт. У іхні хлопчык. А Божая кара! Што з яго далей будзе? Што з яго далей будзе? Паслухайце, а калі мы збяром па 50 эры з усіх жыхароў Лёнебергі? 50 эры? 50 эры? 50
50 Так, можа гэтых грошай хопіць, каб адправіць Эміля ў Амерыку. Але, вядома, ні ў якую Амерыку Эміля не адправілі. І ён жыў з мамай, татам і малодшай сястрычкай на хутары Катхульт, побач з вёскай Лёнеберга, што ў акрузе Смоланд. Тату хлопчика звалі Антон Свенсон. Эмиль, спыніся! Маму Альма Свенсон. Сястрычку і брата. Да таго ж сям'я Свенсона мела двух работнікаў: Альфреда і Ліну, якія дапамагалі маці па гаспадарцы. Ну і сваволі. Ну ніякай управы няма на гэтага хлопчыка. Ліна, ты дарэмна лаеш Эміля. Сёння ён толькі разок ушчыкнуў іду і разліў вяршкі, вось і ўсё. Ну, хіба што яшчэ ганяў кошку вакол куратніка. І ўсё роўна. Мой сын вельмі добры хлопчык. Я люблю Іду і кошку таксама. Калі б я не ушчыкнуў Іду, яна б не аддала мне бутерброд з варэннем. А кошку я ганяў, каб пераканацца, што яна добра скача ў вышыню. Ось і ўсёй бяды. Сапраўды, 6 сакавіка нічога асаблівага з Эмілем не здарылася. Я вам лепш нагадаю іншыя дні з яго жыцця, куды цікавейшыя. Такім чынам... Аўторак, 22 мая. Бульон готовы. Антон, Альфред, дети, идите обедать. Я страшенно голодный. Сядайте. Ліна, калі ласка, налі мне. Калі ласка. Усім смачно їсти. Дякую. Дякую. Ой, я вельми люблю бульон. Еміль. Эміль, хіба обов'язково так сьорбать? А инакше никто не будет ведать, что я ем суп. Ой, вельми смачно. Дякую, я пад'еў. Усе сытыя? Можна прымаць супніцу? Почекайте, там на донце засталось яшчэ крыху гушы, і я хочу яе даесці. Эміль, доўга не думаючы, пацягнуўся да супніцы і засунуў у яе галаву. Усім было добра чуваць, як ён сёрбае рэшткі супа. Калі ж Эміль вылезаў дно амаль насуха, ён, натуральна, захацеў выцягнуць галаву з супніцы, але дзе там? Супніца шчыльна абшчаперала галаву хлопчыка і не здымалася. Эміль перапалохаўся і усхапіўся са стула. Ён стаяў пасярод кухні з супніцай на галаве, быццам у рыцарскім шлеме. Что такое? Який жах. Ой-ой-ой-ой. Наша цудоўная супніца. А чым жа я цяпер буду падаваць суп? Ну, калі у супніцы засела галава Эмілі, то які там можа быць суп? Вы зусім не пра тое кажаце. Божа, мой бедны хлопчык. Антон, дарагі, ці не разбіць нам супніцу? Гэтага яшчэ не хапала. Ну, Я ж аддаў за яе 4 кроны. Пачакайце, я паспрабую яе зняць. Так, Альфред, ты хлопец дужы і спрытны, паспрабуй. Аккуратно бярыся за ручки. Вось так, ось. А теперь потихеньку. Поднимай. Я Ай, ты, верни меня на место.
нічого не атрымліваецца. Дарэмна стараўся. Якое сумнае відовішча. Пасярод кухні стаіць хлопчык з супніцай замест галавы, а ўсе прысутныя ў разгубленасці абступілі яго і не ведаюць, што рабіць. Бачыце? Эміль плача. Слёзы цякуць у яго па шыі. І не думаю, гэта булён. Бедный мой хлопчик. Антон, дорогий, может, мы все-таки разобьем супницу? Ни за что! Своими руками разбить рэч, якая каштует 4 кроны? Не, я не зусім яшчэ звар'яцеў. О, давайте лепш поедем до доктора у Марэне Лунд. На то и он не доктор, каб дапамагчы дзіцяці. Наш визит будет каштаваць 3 кроны, так что 1 крону мы все-таки выгадаем. Вырашана. Едем у Марэне Лунд. Альфред, запрягай коня. Эмиль, тебе треба переправить надельный костюм, отмыть руки. Так, иди сюда, да щиро кажучи, и в уши. Ой, Антон, мой палец так само захраснул у супницы. Я никому больше не дозволю быть охраной супницы. Иначе мне доведется вести у город на прием до доктора увесть Качхунд. Ой, все, я вытянула свой палец, вытянула. Тебе пошанцевала, сынок. Помыть в уши не отрымливается. Ура! Дякую тебе, супница, ты меня уратовала. Гаспадар, брычка чакае каля ганка. Першым выйшаў Эміль. У новым касцюме ў палоску, у бліскучых чаравіках з цудоўнай супніцай на галаве ён выглядаў так прывабна, што душа радавалася. О, сапраўды, гэта была шыкоўная супніца. Размаляваная ў яркія кветкі, яна была падобна на самы сучасны капелюш. Дзіўным здавалася толькі адно. Чаму Эміль насунуў яго так нізка, што нават твару хлопчыка не відаць? Хаця, магчыма, цяпер такая мода. Ліна, наглядай за Ідою. Добре. А что приготовить на вечеру? Что хочешь, сама придумай. У меня в голове зусім іншае. Добре. Так, а ці не зварить мне мясную лапшу? Але якраз у гэты момант фаянсавы шар у яркіх кветках калыхнуўся над знікаючай брычкай, і Ліна з сумам прыпомніла, што супніцы больш няма. Давядзецца сёння вячэраць свінінай з хлебам. Калі Эміль з мамай і татам увайшлі ў прыёмную доктара, там сядзела занадта шмат пацыентаў, і ўсе спачувальна паглядзелі на хлопчыка, у якога замест галавы аказалася супніца, якое ненатуральнае відовішча. Хутка Эміля ўзялі за руку і павялі ў кабінет. Добрый день, доктор. Добрый. Ой, вітаю тебе, малойца. Эй, і ад каго ж гэта ты схаваўся? Гэта капушы не змерзлі, доктор. З гэтымі словамі Эміль павярнуўся на голас доктара, шоргнуў ножкай акурат, як яго вучылі, і ветліва нахіліў галаву. На дзіва ўсім, супніца нечакана грымнула на падлогу, раскалоўшыся на 2 палавінкі. Ну, вось і ўсё. Плакали мои 4 кроны. Ну што вы, шановны, наадварот, вы выйгралі 1 крону. Калі я дастаю дзяцей з супніц, я звычайна бяру 5 крон. А ваш малойца зрабіў гэту справу без маёй дапамогі.
Ось так. Дякую, дякую, доктор. Усяго доброго. І вам усяго найлепшого. Ну ось, ты чула, что сказал доктор? Мы сэкономили целую крону. Ну, а что мы купим на заробленную Эмилем крону? Нічога. Мы яе захаваем. Але мы дадим Эмилю 5 эры, каб ён паклаў іх у свою скарбонку. Так будет справядліва. Не марнуючы часу, яны селі ў брычку і адправіліся дадому. Эміль быў надта задаволены. Ён сядзеў ззаду, у кулачку хлопчык заціснуў 5-эравую манетку, а на галаве ў яго красаваўся сіненькі кіпарык, а не супніца. Калі б Эміль быў звычайным хлопчыкам, з ім быў гэты дзень больш ужо нічога не здарылася. Але ў тым і рэч, што ён быў незвычайным. І якраз у той самы момант, калі Свенсаны пад'язджалі да свайго хутара, тата з мамай улавілі нейкі дзіўны гук. Ой, як хутка яна праскочыла. Што? Разумееш, тата, каб не згубіць манетку, я сунуў яе за шаку. І вось... Дорогі, як нам вынять хлопчика эту монету? Придется вернуться до доктора. Ты что, не умеешь лечить? Отрымливается, мы заплатили доктору 5 крон, каб здобыть 5 эры. Якая адзнака у тебя была по арифметицы, калі ты ходила ў школу? Я цяпер сам зрабіўся свінёй з карбонкай. У маім пузе 5-эравыя манеткі захаваюцца зусім не горш, чым у скарбонцы. І ўсё-таки трэба зноў весці Эміля да доктара. Я ж нічога не сказала, калі ён з'еў усе гузікі ад штаноў, аднак 5-эравая манетка куды менш ядомая. Гэта можа дрэнна скончыцца. Добрый день, доктор. Гэта зноў мы. У чым справа? Вы што-небудзь забыліся? Да не, просто Эмиль праглынуў 5-эравую монетку. Ці не пагадзіліся б вы зрабіць яму маленькую аперацыю? Ну, скажем, кронаў за 4, а? 5-эравая монетка таксама будзе ваша. Ні за што. Гэта моя монетка. Так, супакойся, вядома, малойца, твоя ніхто не збіраецца яе ў тебе забіраць. Так, хадзі сюды. Ніякай аперацыі рабіць не трэба. Монетка сама выйдзе праз некалькі дзён. Так, табе толькі пажадана было б з'есці штук 5 здобных булак. Ну, каб монетка не сумавала ў адзіноце і не падрапала табе страўнік. І гэта ўсё? Грошы за параду я таксама не возьму. Дзякуй, доктор, дзякуй. Всяго доброго. Усяго найлепшага, так сам і вам. Які добрый доктор. Трэба зараз же купіць 5 булачак. Пра гэта не можа быць і размовы. У нас дома зашмат сваіх булачак. А ў маім жываце 5-эравая монетка. Калі б я мог яе дастаць, я б сам купіў сабе 5 булачак. Тата, а ты не пазычыш мне 5 эры? Праз некалькі дзён я вярну табе іх назад. Ну, добра. Паколькі мы сэкономілі на аперацыі... Нам, калі ласка, 5 булачак, вось тых самых румяных.
Гэта найлепшыя лекі з усіх, якія я прымаў у сваім жыцці. Мы сёння зарабілі столькі грошай, што можам сабе сёе-тое дазволіць. Калі ласка, нам яшчэ карамелек на 5 эры для сястрычкі Іды. Як толькі з Венсамі вярнуліся на хутар, тата, нават не здымаючы капелюша і сурдута, склеіў супніцу. Ды і што было там клеіць, усяго 2 палавінкі. Убачыўшы цэлую супніцу, Ліна падскочыла ад радасці і раптам пацалавала Альфреда, які распрагаў коня. Цяпер у капхульце зноў будуць есці суп. Наіўная Ліна. Яна, мусіць, забыла пра Эміля. У той вечар хлопчык доўга гуляў з сястрычкай Ідай. Калі сцямнела, дзеці сабраліся спаць. Па дарозе ў спальню яны чамусьці зазірнулі на кухню. Там нікога не было, затое на стале красавалася цэленькая супніца, якую толькі што склеіў тата. Эміль і Іда ва ўсе вочы глядзелі на гэтую дзіўную супніцу, якая сёння ўвесь дзень вандравала. Ну гэта ж трэба! Яна пабывала ў Марыне Лундзе. Скажы, Эміль, а як табе ўдалося засунуць у яе галаву? Ой, усё вельмі проста. Глядзі. Бачыш? У тую ж самую хвіліну на кухню зайшла мама. І першае, што яна заўважыла, быў Эміль з супніцай на галаве. Ён рабіў нейкія няўклюдныя рухі, спрабуючы вызваліцца. Сястрычка Іда раўла, і Эміль таксама зусім як тады. Тут мама схапіла качаргу і так моцна ляпнула ёю па супніцы, што звон пайшоў па ўсёй Лёнеберзе. Супніца разляцелася на друзачкі. Ну вось, цяпер вы прыкладна ўяўляеце сабе, які быў Эміль.